Адна з рэалізаваных грамадскіх ініцыятыў інтэрактыўна-сямейны маладзёжны фестываль «Мама Дбай». У аграгарадку Юравіча захавалася стаянка першабытных людзей, якая датуецца 26-м тысячагоддзем да нашай эры. Падчас раскопак тут былі знойдзены астанкі мамантаў. Сума праекта склала больш як 35 тысяч рублёў. 10% па умовах конкурсу сабраны мясцовымі жыхарамі, астатнія 90 выдзелены з абласнога і рэспубліканскага бюджэту. На гэтыя сродкі было закуплена ўсё неабходнае абсталяванне для правядзення фестывалю. Адначасова у рамках форуму на тэматычных секцыях абмеркавалі праекты па развіцці малых тэрыторый, ідзеі ў сферы турызму, грамадзянска-патрыятычнага выхавання. Адзін з такіх праектаў «Жывая спадчына» у вёсцы Рачоў Жыткавіцкага района. Ён накіраваны на працу з турыстамі, якім распавядаюць аб старажытных абрадах і традыцыях рэгіёна. Туристы полностью перевоплощаются, переодеваются в народные одежды. Они сами вымешивают тесто, они танцуют, поют, дегустируют наши традиционные блюда, получают полный комплекс позитива. Мы бы хотели усилить материально-техническую базу нашего коллектива, нашего учреждения культуры, чтобы продукт, который мы преподносим нашим туристам, был более качественным. У бягучым годзе абласная асацыяцыя мясцовых саветаў дэпутатаў разгледзела 55 праектаў, 19 з якіх сталі пераможцамі. Быў таксама ўкаранёны новы фармат распрацоўкі і рэалізацыі лакальных ініцыятыў, адукацыйны курс «Школа рэгіянальнага развіцця». На рэалізацыю ідэй у наступным годзе будзе павялічана доля дзяржаўнай падтрымкі яшчэ на 250 тысяч рублёў. Такім чынам агульная сума складзе 750 тысяч рублёў. І вынікі, безумоўна, будуць яшчэ больш уражлівымі. Владислава Голобокіна, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».